Добрый дзень, паважаныя сябры! Рада вітаць вас на канале «Казкі на канапе». Сёння мы з вами пачытаем казку пазнавальную, якую напісаў беларускі пісьменнік Міхась Пазнякоў. Называецца яна «Чорныя буслы». Змешчана яна ў зборніку вось такім прыгожым, які называецца «Сынок». Тут яшчэ таксама многа цікавых казак, і я спадзяюся гісторый казачных, што вам кніжка гэта спадабаецца, і вы будзеце мець жаданне набыць яе для прачытання ў бібліятэцы. А зараз слухаем казку «Чорныя буслы». Сцвярджаюць, што ў даўнія часы усе буслы на Беларусі былі белыя, толькі крылы ў іх выдзяляліся чорнымі пёрамі. Як і цяпер, дужыя і гордыя, яны кружылі ўлетку над нашымі палеткамі і вёскамі, радуючы ўсіх сваёй прыгажосцю і непаўторнасцю. А ўвосень заўсёды адляталі ў цёплую Афрыку, а вясною зноў вярталіся на радзіму, абнаўлялі ці будавалі свае гнёзды на высокіх дрэвах каля хат і выводзілі маленькіх буслянят. Неяк у адной беларускай вёсцы пасяліўся злы чалавек. Казалі, што прыбіўся аднекуль здалёку, дзе не ўжыўся са сваімі суродзічамі. З людзьмі гэта туляга не надта ладзіў, жыў адзін, усё яму вакол не падабалася. Каля старой хаты, якую ён купіў, стаяла магутная ліпа, а на той ліпе ў вялікім гняздзе кожную вясну сялілася пара буслоў. Не спадабаліся новаму жыхару вёскі крылатыя суседзі, заміналі яму пад ліпай у цянёчку адпачываць, духмяным водарам дыхаць. Прыставіў ён драбіны, залез на дрэва ды скінуў гняздо, у якім ужо былі яйкі. Пабедавалі буслы, пакружылі над разбітымі яйкамі, ды пачалі новае гняздо будаваць на суседнім клёне, які красаваўся побач з ліпай. «Ах, нахабы!» – раззлаваўся туляга. «Прэч ад маёй сядзібы!» Але птушкі не звярнулі на ягоны крык ніякай увагі. Задумаў ён тады злавіць птушак. Сплёў вялікую сетку і хітра прыладзіў на яе на буслінае гняздо, а вяроўку, прывязаную да сеткі, той уніз спусціў. Праз некалькі дзён уночы, калі буслы спалі ў гняздзе, злы чалавек моцна пацягнуў вяроўку, і сетка аблытала бусліху. Залез гаспадар на дрэва і забраў перапалоханую птушку, а гняздо разбурыў. Потым збіў з дошак клетку, занёс у хату і пасадзіў у яе бусліху. «Будзеш у мяне жыць і яйкі мне несці!» – нядобра усміхаўся туляга і насыпаў у клетку парнай бульбы. Мінуў дзень, прайшоў другі. Але бусліха і не дакранулася да ежы, адмовілася яна і ад вады. «А, голад не цётка!» – прыгразіў гаспадар хаты. «Нікуды не дзенешся, будзеш каўтаць бульбу ды вадой запіваць!» Але і праз колькі дзён птушка не дакранулася да нязвыклай ежы і ніводнага яйка не знесла. І вымушаны быў гаспадар лавіць для яе на лузе жабак. Ды і гэта не дапамагло. Гордая птушка вырашыла лепш загінуць, чым прыслугоўваць злому чалавеку. Спачатку яна і не зірнула на жабак. Аднак не хацелася ёй вось так вот проста скарыцца бядзе і памерці ў гэтай клетцы. Пачала бусліха сілкавацца ды падумваць, як уцячы ад гэтага злога чалавека. Уночы, калі гаспадар моцна спаў, паспрабавала яна адарваць адну з дошак. Але гэта было не так проста. Толькі ці не на 10-ю ноч дошка нарэшце ссунулася крышачку ў бок.
Раніцай гаспадар запаліў у печы, насмажыў сала, зварыў бульбу. «Не будзеш есці, ногі выцянеш», – сказаў ён і кінуў птушцы кавалачак хлеба ў клетку. Бусліха прыкрыла хвастом дзірку ў клетцы. Гаспадар узяў з лаўкі вёдры і пайшоў па ваду. «Хутчэй, хутчэй!» – замітусілася птушка. «Трэба ўцякаць! Можа, пашанцуе праз акно ці дзверы выскачыць!» Яна выбралася з клеткі. Дзверы з хаты былі шчыльна зачынены. Паланянка кінулася да аднаго вакна, потым да другога і разгубілася. «Ой, не вырвацца! Двайныя рамы! Што рабіць?» – ліхаманкава разважала яна. А з вуліцы даляцеў ужо голас гаспадара. «Комін! Гэта адзінае выйсце! Ён жа адчынены!» – раптам схамянулася Бусліха. Ускочыла на прыпечак, але адразу ж звалілася на падлогу. З пячнога чэрава шабанула спякотай. Птушка кінулася назад у клетку. Гаспадар паставіў вёдры на лаўку, пакорпаўся ў печы, падышоў да клеткі. «Ха, пакружыў твой бусел, ды паляцеў у іншыя мясціны. Так што жыві ў мяне, пакуль я добры». Паснедаўшы, гаспадар выйшаў з хаты. Паланянка хутченька вышчымілася з клеткі, падбегла да печы, ускочыла на прыпечак і, заплюшчыўшы вочы, і рванулася ўверх. Было горача, дымна, цесна. З усіх бакоў на яе сыпалася сажа. Бусліха задыхалася, але рашуча прасоўвалася наперад, да волі. Неўзабаве дымаход звузіўся, яна засела ні ўверх, ні ўніз. Зняможная птушка пачула, як у хату вярнуўся гаспадар. Ён зачыніў у коміне юшку. Ой, стала лягчэй дыхаць. Бусліха заціхла. Гаспадар шпарка затупаў па хаце. «Пэўна, заўважыў маё знікненне, шукае мяне», – здагадалася яна. Бусліха правісела ў дымаходзе ажно да самай ночы. Толькі калі гаспадар выходзіў з хаты, варушылася і шкрэбалася вышэй, засыпаная ўся ліпкай тлустай сажай. Яна разумела, што да раніцы ёй патрэбна абавязкова выбрацца з палону. Зоркі над галавой, якія яна нечакана ўбачыла над сабою, дадалі ёй энергіі і сілы. Калі злы чалавек заснуў і пачуўшы яго гучны храп, Бусліха прадоўжыла свой цяжкі шлях на свабоду. Ужо на світанку знясіленая птушка выцерабілася нарэшце на дах. Крыху аддыхалася, потым слізганула на зямлю і, не маючы сіл ляцець, пасунулася ў бліжэйшае кустоўе. Зашылася ў траву і паспрабавала заснуць. Неўзабаве з'явіўся гаспадар. Ён шастаў па кустах, але яе не прымесіў. Потым птушка правалілася ў моцны працяглы сон. Прачнулася Бусліха толькі ўвечары, калі на небе з'явіліся зоркі. Яна выбралася з кустоўя і паклыпала далей ад небяспекі. Недзе на лузе крыху падсілкавалася, ухапіўшы жабку. На світанку зноў схавалася ў невялічкім алешніку, а ўночы зноў прадоўжыла шлях. Гэтак яна ўцякала шмат начэй, а ўдзень жа хавалася. Неяк раніцой угледзела буслоў і памкнулася да іх, але тыя, убачыўшы нейкае чорнае страхоцце, разляцеліся. А глянуўшы лужыну на сябе, Бусліха і сама не пазнала сябе. «А такое мне быць нават і лепш», – падумала яна. «Злы чалавек мяне не пазнае». Яшчэ пра некалькі дзён і начэй Бусліха напаткала бусліную чародку. Яна ўжо паправілася і магла лятаць. «Не палохайцеся і не ўцякайце», – звярнулася яна да белых буслоў. «Дазвольце паляцець з вамі ў вырай. Я так напакутавалася». Суродзічы яе здзівіліся, але не ўцяклі. А наступным летам, вярнуўшыся на Беларусь, чорная Бусліха пасялілася ў глухім лесе. У яе вывеліся такія ж, як і яна,
чорныя бусляняты. І ў нашы дні чорных буслоў можна зрэдку сустрэць у старых лясах. Асцярожныя і палахлівыя, яны трымаюцца асобна, аблятаюць чалавечае жытло, баючыся, што іх там пакрыўдзяць. Вось такая казка крыху сумная, але яна апавядае пра тое, чаму чорныя буслы жывуць у лесе. А калі вы пажадаеце, паважаныя сябры, больш атрымаць інфармацыі пра чорных буслоў, пра іх умовы іх жыцця, вы, калі ласка, завітвайце ў бібліятэку. У нас ёсць цудоўныя пазнавальныя энцыклапедыі, якія дапамогуць вам пазнаць жыццё чорных, ды і белых буслоў. А я дзякую вам за ўвагу і чакаю вас на маім канале «Казкі на канапе». Да пабачэння. Дзякую за ўвагу.